Дзень добры. Сёння мы будзем размаўляць пра законы, па якіх жылі нашы продкі. А ці ведаеце вы, што азначае гэтае слова? Закон, ну, гэта закон. Вось дык растлумачыў. Сама паспрабуй. Можа, у цябе лепей атрымаецца. Можа, і лепей. Закон гэта правіла. Напрыклад, дарогу трэба пераходзіць на зялёнае святло светлафора. Ага. Правіла, што «д» пры памагчэнні пераходзіць у «дзе». Гэта таксама закон? Сядзеў я аднойчы ў кабінеце фізікі. Дык там настаўнік расказваў пра закон сусветнага прыцягнення. Гэта правіла? Пра ўсе прыведзеныя вамі прыклады можна сказаць, што гэта правілы ці законы. Сапраўды? Так. Проста правілы, законы бываюць розныя. Давайце разбяромся з гэтым як след. Прырода жыве па сваіх законах. Закон сусветнага прыцягнення вы яшчэ будзеце вывучаць у старэйшых класах. Але шмат якія законы прыроды вы ўжо ведаеце. Ноч змяняе дзень, восень лета. Калі ваду награваюць, яна кіпіць і ператвараецца ў пар. З пасаджанага зярнятка вырастае кветка. Усё гэта адбываецца па пэўных правілах. Іх не прыдумалі людзі. Законы прыроды дзейнічаюць незалежна ад таго, падабаецца нам гэта ці не. Мы можам нічога пра іх не ведаць. Гэта ім ніяк не перашкаджае. Калісьці людзі лічылі, што зямля нерухомы плоскі дыск, а сонца, месяц і зоркі рухаюцца па небасхілу вакол яе. Пра месяц мы і зараз так думаем. А вось зямлю уяўляем сабе па-іншаму, шарам, які рухаецца вакол сонца па пэўнай арбіце, як і іншыя планеты сонечнай сістэмы. Так было і ў той час, калі нашы продкі лічылі зямлю цэнтрам сусвету. Такія законы, не створаныя людзьмі, дзейнічаюць і ў грамадстве. Напрыклад, на уроках грамадазнаўства вы будзеце знаёміцца з законамі рыначнай эканомікі. Але значную частку правілаў людзі складаюць самі. І моўныя правілы, як вымаўляць і пісаць словы, дзе ставіць коскі і кропкі. І тыя, якім прысвечаны наш сённяшні урок. Правілы, законы, у адпаведнасці з якімі людзі будуюць адносіны паміж сабой. Адны з гэтых законаў неапісаныя. Нормы маралі. Не паступай з іншымі людзьмі так, як не хацеў бы, каб паступалі з табой. Паважай старэйшых, не крыўдзі малых, дапамагай сябрам. І нормы этыкету. Каму першаму вітацца, у якой руцэ трымаць нож, а ў якой відэлец. Пісаныя законы усталёўвае дзяржава. Яна аб'яўляе іх абавязковымі для ўсіх. За іх выкананнем сочаць спецыяльныя органы, суд, міліцыя і іншыя. Таго пешахода ці кіроўцу, якія не будуць выконваць правілы дарожнага руху, спыніць інспектар ДАІ і прызначыць штраф. Злодзеі апынуцца за кратамі. Закон прымусіць фаната рок-музыкі спыніць музычнае практыкаванне пасля 11 вечара, каб не перашкаджаць адпачываць суседзям. Доўгі час нашы продкі жылі па няпісаных правілах, звычаях, якія перадаваліся з пакалення ў пакаленне. Калі нейкі чалавек іх не выконваў, то што з ім рабіць, вырашала грамада на народным сходзе. Такі сход ва ўсходніх славян называўся веча. Слова гэтае паходзіць ад старажытнага вещаць, гаварыць. На веча абмяркоўваліся самыя розныя пытанні. Збор войску для ваеннага паходу,
заключэнне дагавораў з суседзямі, выбары кіруючых асоб, нават князя, выдаткаванне грошаў на розныя патрэбы. Права судзіць людзей было і ў князёў. Спачатку яны рабілі гэта па звычаям, а пасля па пісаных законах. Такія законы ва ўсходніх славян упершыню з'явіліся ў 11 стагоддзі. На уроках вы ўжо прыгадвалі князя Яраслава Мудрага і яго рускую праўду. Спачатку гэты зборнік законаў быў вельмі невялічкі, усяго 18 пунктаў артыкулаў. У іх было запісана, якія пакаранні прызначаліся за забойствы, пабоі, крадзеж і некаторыя іншыя злачынствы. Законы рускай праўды дазвалялі блізкім родзічам забітага чалавека помсціць забойцу. Але наогул кроўная помства забаранялася. Яна замянялася вялікім грашовым штрафам, вірай. Штраф, але меншых памераў, трэба было заплаціць і за крадзеж або пашкоджанне чужой маёмасці. Каб аб'явіць кагосьці злачынцам, патрэбны былі доказы або паказанні сведкаў. Ужываўся таксама і так званы Божы суд. Напрыклад, чалавек, якога абвінавачвалі ў злачынстве, павінен быў узяць у руку распалены на вогнішчы кавалак металу. Калі апаленая рука зажывала хутка, лічылі, што Бог такім чынам даказвае невінаватасць гэтага чалавека. Калі ж рана гнаілася і ніяк не магла зацягнуцца, дык лічылі, што ён і сапраўды парушыў закон. Першым агульным зборнікам законаў для Вялікага княства Літоўскага стаў судзебнік князя Казіміра. К моманту яго прыняцця ў 15 стагоддзі колішняя роўнасць людзей ужо даўно не існавала. Вылучаліся прывілеяваныя групы, то бок вышэйшыя па свайму становішчу. Большасць сялян ператварылася ў залежных людзей. За права весці гаспадарку на зямлі яны былі павінны аддаваць яе ўладальніку частку ўраджаю і бясплатна працаваць на яго. Але за здзейсненыя злачынствы перад законам усе адказвалі аднолькава. У 16 стагоддзі былі прынятыя знакамітыя статуты. Самым вядомым з іх стаў трэці статут 1588 года. Значную ролю ў яго складанні адыграў Леў Сапега. Запомніце імя гэтага чалавека. Ён адзін з самых адметных дзеячаў нашай гісторыі. Леў Сапега паходзіў са старажытнага беларускага шляхецкага роду. Нарадзіўся ён у маёнтку Астроўна, на тэрыторыі сучаснай Віцебскай вобласці. Але зусім маленькім папаў у Нясвіж. Гэты горад — уладанне Радзівілаў, вельмі багатага і ўплывовага роду. Быў у той час сапраўдным цэнтрам развіцця культуры і асветы ў Вялікім княстве Літоўскім. Школьныя поспехі хлопчыка былі такімі значнымі, што ў 13 гадоў яго адправілі вучыцца ва ўніверсітэт нямецкага горада Лейпцыга. А калі Леў Сапега вярнуўся на радзіму, то яго шырокія веды дазволілі яму спачатку стаць вялікім пісарам літоўскім, а пасля дарасці да пасады канцлера. Гэта нешта накшталт сучаснага кіраўніка ўрада. Цікава, што Сапега надрукаваў першы выпуск статуту за свой кошт, бо лічыў, што як мага больш людзей павінны мець магчымасць ведаць законы, па якіх жывуць. Ён таксама надаваў вялікую ўвагу таму, хто будзе судзіць людзей. «Пільнуйцеся», – пісаў ён, – «каб у суды абіраліся людзі, якія не толькі добра дасведчаныя ў законах, але і сумленне маюць, якія дзеля спажытку свайго, ласункаў ды падарункаў на шкоду бліжнім законаў не перакручвалі». Дзяржаўнай мовай Вялікага княства Літоўскага была старабеларуская, і статуты пісалі менавіта на ёй. Пазней яны сталі перакладацца на польскую. Так здарылася, што ў Беларусі не засталося ніводнага экземпляра на старабеларускай мове. Але зараз адзін з іх
захоўваецца ў музеі гісторыі Магілёва. І пры жаданні вы можаце яго пабачыць і падзякаваць усім тым людзям, якія ахвяравалі свае грошы, каб выкупіць гэтае выданне статуту на аўкцыёне. А тыя законы, якія зараз дзейнічаюць, мы таксама будзем вывучаць. Абавязкова. Але некаторыя з іх вы ўжо ведаеце. Цікава, ці змогуць хлопчыкі і дзяўчаты іх назваць? Калі б мне прыйшлося паспаборнічаць у гэтай справе, я б перамог. Хвалько ты, Яўхімка! Стоп, даражэнькія мае. Няхай чацвёртакласнікі паспаборнічаюць паміж сабой. А яшчэ прапаную падумаць вось над якім пытаннем. Леў Сапега, пра якога мы расказвалі, сцвярджаў таксама, што законы патрэбныя людзям для таго, каб заставацца свабоднымі. І як вы лічыце, што ён меў на ўвазе?